Стойте на месцы. Але злодзей не я. Паддингтон вяртаецца. Вось чаму ён і спатрэбіўся злодзею. Станем багатымі. Знакаміты мядзведь Можа, я і выглядаю як небяспечны злачынца, але я не вінават. загаварыў па-беларуску. Спатрэбіцца надзейны план. З 11 ліпеня. Кто, як не мы, сможет распознать криминальную банду? У кінатэатрах майстра пераўвасаблення. Гэта пранікненне з узломам. Мы нічога не зламалі? Куды гэта ты, мядзведь? Ён бы, не задумваючыся, дапамог кожнаму з нас. Вось чаму ў яго столькі сяброў. Мармелад? Сардэчна вітаю. Паддингтон 2. З 11 ліпеня у кінатэатрах. Падрабязнасці на kinokong.by.